старая школа ад Віталя Рыжкова. Біт гучыць шкоўна, і ўсё да вандроўкі гатова. Літва, Кіпр, Польшча, здаецца, пакуль дастаткова, каб казаць вам нанова. Я вас вітаю, панове! Мой паэтычны выезд, як смачная кава на вынас. Другое кастычніка Вільнюс, купляйце квіточки пільна. 4-го ў нас Каўнас, не быў я там здаўна, з 15 гадоў недзе, але нарэшце прыедзем. Я націск забыў ці не ведаў, Клайпеда ці Клайпеда, але 6-го я прыеду. Бяры суседа і деда, 25-го будзе казка. У Бельску Падляскім не будзе потопу шведаў, будзе агонь і шведар. 26-го я з наскоку выступлю ў Беластоку. Гэта моноспектакль, зірніце хоць краем вока. Не буду трымаць інтрыгу, як у кішэні фігу. На выступе можна будзе купіць маю кнігу. А далі даты на стол, 31-го лімасол. Я ўпершыню у вас буду, таму юмахат, юмасол. Прыходзьце абавязкова, прыводзьце з сабой мясцовых. Ну раптам вы ім цікавая беларуская мова. А ў лістападзе Варшава, бярыце квіточки жвава. Локал кайфовае месца, ды месцаў даволі мала. Калі не згадаў ваш горад, не адчуваеце гора. Нешта арганізуем і пабачымся скора.